Вітаю, даражэнькі, з вами традыцыйны Янка Алка, сіні настрой, і сёння на стале навінкі беларускага рынка піва. Ну, як навінкі, гэта піва выйшла ўжо больш 2 месяцаў таму, але агляд па розным прычынам раблю толькі цяпер. На стале ў мяне 2 святочных піва да 150-годдзя лідскага броўара і адноўленае піва калекцыя майстра іпа, якога не бачыў я амаль 5 гадоў, а можа і болей. У Лідзе яго не варылі, быў хопі лагер, які цяпер чамусьці знік. Яшчэ што хочацца адзначыць, што у нас розныя варкі 14.01. Вось гэта мы будзем трэцюю варку янтарнага спрабаваць 03.03, але яшчэ была і 04.02 янтарная. Рубінавая на аглядзе ад 11.03, але я спрабаваў першую варку, якая ад 15.01. Пачнем з янтарнага. Лідская, аб'ём 615 мл, гэта у нас аб'ём шток, полушток, 1/20 частка ад вядра, імперская мера аб'ёму, гэта вядро, шток гэта 1/10 частка, 10%, а гэта 1/20 частка, полушток. Вельмі прыгожыя шклянкі, гэта вельмі прыгожыя. Коркі не брандаваныя, але на іх ёсць надпіс «Лідская 150 год дзеля сваіх» да складу. Піва лідская янтарная, светлая, пастарызаваная. Масавая доля сухіх рэчываў у пачатковым сусле 11,8, утрыманне алкаголю 5. У складзе вада, солад піваварны ячменны, цёмны мюнхенскі, солад піваварны ячменны светлы, хмель грануліраваны, экстракты хмеля, экстракты спецыяў, траў, СО2, экстракт хмеля. Разліта 03.03.26, тэрмін прыдатнасці 1 год. Гэта трэці розліў, які я буду спрабаваць, але і спрабаваў. Адзначу, што першы, другі, трэці розлівы стабільнасці не было, і таму піва было вельмі розным. Паглядзім, што ў нас тут 3.03. Адзначу, колер вельмі прыгожы, але таксама, што было і ў першым, і ў другім, і ў трэцім выпадку, гэта карбанізацыя, газацыя, яна маленькая, скажем так. Пенная шапка белая, сярэднезярністая, была ў другой варцы няўстойлівая, у першай была па сутнасці, як і тут, даволі ўстойлівая. Прыгожы цвет, празрысты, пытанняў як бы няма, але бачым, што піва слаба карбанізавана. Гэта датычыцца, яшчэ раз падкрэслю, усіх 3 варак, якія я спрабаваў. Так, нос. Хоць забіце, але гэта дэфектны нос. Пахне саладова, трошкі травак, але дзесьці далёк. Крыху хлеба. Экстракты спецыяў, траў, амаль што нельга вылучыць, якія спецыі, якія травы. Кісліць у носе. Трохі выбіваецца дражджэй не самых добрых. Такі бельгійскі стыль, як яны і задумывалі. Але такое, на смак. Саладова, трошкі карамелі, кіславата і крыху горыча хмеля на паслясмаку. Трошкі нешта паяўляецца, але
Я не разумею гэта піва. Больш ніколі не куплю, і вам бы я б яго не раіў бы. Все, што тут добра, гэта колер янтарны. Многія спрачаліся, ці ёсць слова янтарны ў беларускай мове, ёсць. Ёсць і бурштынавая, і янтарная. Далей у нас рубінавая. Таксама у нас тут 5% алкаголю, масавая доля сухіх рэчываў 13,4. Складзе вода пітная, сол півоварны, ячменны светлый, ці ячмень півоварны, ці цукар, ці глюкозны сироп, сок канцэнтраваны чорны морквы, фарбавальнік цукровы, колер 3, натуральны ароматызатор, сок канцэнтраваны маліны, экстракт хмелю, разліта 11.03.26. Таксама аб'ём паўшток. 2 варкі усяго я піў, гэта ад 15.01 і вось гэта ад 11.03. Таксама прыгожы колер. Пенная шапка такая ружовая. Карбанізацыі таксама мала, як і ў першым выпадку, як і ў першай варцы. У носе малінка. Просто слодач, солад і краху вось гэтай малінкі. Нічога больш. На смак вельмі салодка, з кіслінкай. Але кіслінка такая лимонадная. Да, нічого, просто кіслінка, не горыча нічога. Гэта гараж. Ёсць Рокі Крок, маліна гранат. На мой погляд, гэта Рокі Крок, у які дабавілі крыху сока маліны і менш зрабілі газацыю. То есть газацыі амаль што няма. І атрымалася, як атрымалася. Мне гэта не падабаецца. Калі я захачу піўнога напітка, я куплю Рокі Крок. Так вось гэта, Рокі Крок, на мой погляд, смачней, чым гэта. А да 150-годдзя такога бровара, гэта катаць у такія шклянкі я не падтрымліваю тых, хто гэта зрабіў. Такім чынам, вынікі. Ні першае піва янтарнае, ні другое рубінавае мне не падабаецца. Я яго не зразумеў, больш набываць не буду. Каму яго могу параіць? Нікому. Ні вось гэта, ні вось гэта. Калі хочаце штосьці малінавае, ягаднае, салодзенькае, купіце Рокі Крок. Ён больш чэсны, чым вось гэта рубінавае. Трэцяя навінка, але ж не навінка, адноўленая калекцыя Майстра Ліпа. Хмеля тут Перле, Элла, Мозаік і Цитра. Алкаголю 5,5. IBU горычы 40. Адзначана НС 13. Разліта ў бутэлькі 27.02.26. Тэрмін прыдатнасці ўсяго 9 месяцаў. Тэхналогія сухого хмялення драй-хопінг, як і ў хопі-лагеры, які знік. Склад: вода пітная, солод півоварны, ячменны цёмны, солод півоварны, ячменны светлы, хмель грануляваны, экстракт хмеля і дрожжы. Нічога такога. Бутэлька класічная, Кронін, пробка не брендаваная, таксама класічная.
Як бачимо, краху мутний колір. Карбонізація тут уже средняя, ближей до высокой. Пенная шапка устойлivая, белая, среднезернистая. У носе апельсиновая цитра. Цитра мозаик. Пахне вельми смачна. Для мас-маркетова іпи вельми круто, на мой погляд. По смаку. А вось на смак, як і дагэтуль, я адзначу, што яно пустое. Яно пустое, не адчуваецца шчыльнасці заяўленай, не адчуваецца заяўленага горачы. Тут 40 IBU, ну, я б даў максімум 15 ці 20. Не хапае мне горачы, зусім горачы не хапае. І краху плотнасці бы. Горач ёсць, ён саладовы, прыемна п'ецца, але краху шчыльнасці і пуставата яно п'ецца. Нос гаворыць аб тым, што вау, будзе іпа смачная, густая, плотная, а калі п'еш, не. Гэтага няма. Але вось гэта піва я раю. За 3,5 рублі гэта добра. Гэта вельмі добра. Гэта лепіць за палову нашага крафтавага піва. Бо, на мой погляд, акрамя, калі мы ударем у бок топавыя крафтэрні, крафтавых бровараў, то тое, што ёсць у кожнай разлівайцы, іпа там пахужэй, чым гэта. Таму раю калекцыю майстра іпу. Паглядзім, якія варкі будуць далей, але гэта добра. Гэта смачна, гэта іпа. Хацелася больш горача і больш насычанага смаку. З другой стороны, гэта не крафт, гэта мас-маркет, і для мас-маркетаў, мабыць, гэта добра. Вынікі. Не раю навінкі да 150-годдзя, раю калекцыю майстра. До новых аглядаў. Прыціскайце сінія лайкі, чырвоныя дызлайкі, каментуйце агляд, дзяліцеся гэтым відэо, падпісвайцеся на Telegram. Для вас, як заўсёды, картавіў Янка Алка. ББ.